Значить, домовилися. Як тільки Кася з'явиться, спочатку квітки починають рости, а потім і ми вискокуємо. Домовилися. О, привітання, сябри. Доброго ранку усім. А ми тут для Касі сюрприз рихтуємо. Не хочу я малины. О, иди уже, ховаемся. Не страшуся ангины. Не боюсь ничего зусім, аби тільки Мальвіна, аби тільки Мальвіна, аби тільки Мальвіна захопилася мною одним. Вось б мне хто таку пісню проспівав, ті подарунок, який зробив. Ух ти! А гэта што? Сюрприз! Мне Табе кветки з шариків. Ти ж любиш кветки? вельмі люблю, тим более такие незвичайные. Дякую, сябры, за подарунок. А давайте імі наш пакойчик упригожим. Добрая пропанова у гонор свята. А што сёння яшчэ і свята? Кася, сёння дзень касманаўтыкі. Ух ты, а я не ведала. У гэты дзень упершыню ў гісторыі Юрый Гагарин на ракете «Усход-1» паляцеў у космос. І колькі ён там прабыў? 108 хвілін. О, не вельмі много, але адразу стаў знакамітым на ўвесь свет. І я так хачу. Гэта не проста, Кася. А я придумала, я проберуся на космічний корабель, апрану скафандр, сховаюся там і полечу. Зайцем у космос? Ага, здоровська ідея, да? Нічого у тебе не атрымаецца, бо перагрузак не вытрымаеш. Яких яшчэ перагрузок? Ракете, Кася, каб узляцець, трэба набраць неверагодную хуткасць, а касманаўтам неабходна вытрымліваць вялікі ціск. І таму перад палётам яны доўга трэніруюцца. А як трэба трэніравацца? Глядзі, існуюць спецыяльныя касмічныя трэнажоры. Напрыклад, адзін з іх падобны да цэнтрыфугі. Касманаўтаў у ім раскручваюць на вялікай хуткасці. А калі я на наших каруселях у двары раскручвацца буду, падыйце. Неблагая трэніроўка. Паспрабуй. О, а яшчэ я зараз на шафу залезу. Кася, на што на шафу? Я кветочки шариков возьму с собой и так само полечу. Ранее же на поветренных шарах летали, так? Так. Кася, шары тыя геліем надзімалі, а ў кветачках, якія мы табе падаравалі, яго няма. О, значит, полетать сегодня не отрымается? Чаму не атрымаецца? Атрымаецца. Адпраўляемся ў мультыплікацыйны палёт разам з фіксікамі. Даю адлік. 3, 2, 1. Полетели! Вітаю вас, жыхары планеты Зямля, і віншую з днём касманаўтыкі. Прывітанне, а вы... Дазвольце прадставіцца. Я Лесі Марс з чырвонай планеты. Так Марс называюць? Правільна, я з Марса. А мы Кася и Маргоша, с доброранка. Прыемна пазнаёміцца. Касцюм у вас такі дзіўны, чырвоны. А у нас на Марсе усё чырвонае. И что, марсианские девчонки так само пранаются у одежды только червоного колеру? Вядома, чырвоны колер самы любімы у нашых модніц. А яшчэ на маёй планеце самыя высокія горы. Яны у 3 разы вышэйшыя, чым на Зямлі. Ого! І на Марсе ўсё здаецца лягчэйшым амаль што ў 3 разы. А гэта што значыць? Калі я важу 18 килограммов, так на Марсе буду только 6. Вядома. А я чула, што там холадна. Правільна. Тэмпература на Марсе значна ніжэйшая, чым на Зямлі. Бывае, дасягае ажно 47 градусаў ніжэй за 0. Ой, я б там адразу ў ільдзінку ператварылася. Не люблю, калі холодно. Я Соника люблю. Яшчэ мультики. А давайте, паважаны Лесі Марс, мы вам наш беларускі мультик покажем. З задавальненнем яго пагляджу.
А здорово я придумал у марсиянина переапрануться. Здорово, ты молодчина, Лесик. І мені сподобалося. А давайте яшчэ у космос погуляем. Нібы вы прилетели на месяц і сустрэлі там мяне. Кася, няма часу нам по месяцу ходить. Нас справы зямныя чакаюць. Ну вось, як сам марсіянінам быў, гэта здорова. А як я захацела жыхаркай месяца сябе уявіць, дык адразу няма часу. Кася, не крыўдуй. У нас по плану зараз што? Подвядзенне вынікаў віктарыны по мульціку «Папялушка» і новая мульцівіктарына. Вось бачыш, а потым абавязкова яшчэ пагуляем у космос. Ну добра, я не супраць. Тым болей ведаю, як дзеці нашых віктарын чакаюць. Тады нагадваем пытанне, на якое гледачам трэба было адказ даць. А пытанне, сябры, было такое: колькі мышанят у мульціку «Папялушка» ператварылася ў коней? І тыя дзяўчынкі і хлопчыкі, хто уважліва глядзеў мультфільм, вядома, адказалі правільна. 4 мышанятак фея ператварыла ў коней. Вось паглядзіце, якія цудоўныя малюнкі даслалі нам нашы гледачы. Як заўсёды, мы хочам адзначыць ваш малюнак Кірыл і Міраслаў Кур'яновічы з Мінска. Дзякую вам, хлопчыкі, што пачынаеце кожны дзень з добраранка. Працягвайце так і далей. А я хочу паказаць яшчэ і вось гэты ліст. Ён ад Алёны Цывялюк з Мінска. Вось яе фота. Дзяўчынка не змагла намаляваць коней, але паглядзіце, як добра намалявала мяне і Лесіка. Дзякуй, Алёнка, нам вельмі прыемна. Аднак конкурс ёсць конкурс. І хто стаў пераможцам на гэты раз? Цікава? Кася, называй імёны шчасліўчыкаў. І пераможцамі віктарыны па мульціку «Папялушка» сталі... Кася, зноў цягнеш і зноў скажаш для інтрыгі. А як жа для яе? Так жа цікавей. Ну добра, пераможцамі сталі Кірыловіч Марыя з вёскі Лясковічы Брэсцкай вобласці і Сясіцкая Даша з аграгарадка Калодзішчы Мінскага раёна. Та-дам! Мы віншуем вас, дзяўчынкі, і абавязкова чакайце прызы ад нас і часопіса «Рюкзачок». А зараз чарговы мультфільм і потым чарговая віктарына па ім. Глядзім уважліва. І мы пачынаем, як і абяцалі, нашу мульцівіктарыну. Першае разміначнае пытанне будзе ад мяне. Хто сказаў пеўню, што ён ходзіць неразмаляваны? Легкатня! І мы, і нашы гледачы на яго адказ ведаюць. Гэта быў маленькі сабачка. А як яго імя? Хто адкажа? Здаецца, Бобік. Правильно. Эй, ты почему ходишь такой нераскрашенный? Как это так? Ну как? Вот, погляди-ка на себя. Не печалься, Петь. Тебя просто забыли раскрасить. А зараз разміначнае пытанне ад мяне. Слухайце, яно складанае. Якога колеру была самая малодшая з фарбаў? Што, не ведаеце? Чаму не ведаем? Ведаем жоўтага. Ты гляди, уважлівымі сталі. А это самая младшая желтая краска. А пытанне для гледачоў ты, Маргоша, задаеш. Давай. Сябры, ці паспелі вы падлічыць колькасць маленькіх лісянятак, якія ўбачылі пеўня, калі выбеглі з нары?
Ну і питання ти придумала, Марго. А я упевнений, що наші глядачі ведають правильний адказ. Дзяўчынкі і хлопчыкі, мы чакаем ваши лісты і абавязкова з малюнкамі. Адресы наши памятаете? Поштовые 220 114, город Минск, улица Макаёнка 9. Ці електронні доброранок.tv@gmail.com. Програма Доброранок! Ну, а зараз треба розвітуватися. Доброго і веселого усім дня, сябри. І не забудьтеся, ми зустракаємося, як завсёды, зранку У нашим Доброранку! Я наче бабат, Кася, що? Я не Кася, я прилетела з планети, де усі говорять наоборот. Ви ж обіцяли у космос погулять.